Всем прывітанне. Мяне зовут Тихон Чернякевич. Мне 37 гадоў. Я займаюся крытыкай, займаюся бібліяфільскай справай, займаюся архіўнымі розшукамі, чытаннем кніжак, напісаннем тэкстаў і чытаннем Богдановича у прыватнасці. Ну і сёння у нас тэма такая, як структурная цэлая вянка, два варыянты і некалькі кантэкстаў. У ім, прынцыпе, у гэтым назове вельмі шмат што ўжо сказана, што будзе потым яшчэ раскрыта. Чаму гаворым пра менавіта вянок? Ну, для мяне гэта была прынцыповая рэч, але наогул кніга гэтая знакавая для ўсёй беларускай літаратуры, не толькі 20-го стагоддзя, але і ў прынцыпе з'яўляецца пэўным такім пераломным момантам для нашай паэзіі ў прыватнасці. У той жа час з ёю звязана вельмі шмат розных міфаў. Скажем так, вельмі шмат накручана метафор, тэкстаў наўзбоч, вельмі шмат прыдумана розных вобразных, як усхваляльных, так і не вельмі такіх прыветных слоў. Скажем так, вельмі часта, чытаючы тэксты пра вянок, мне чагосьці не хапала таго, што я, напрыклад, вычытаў сам пры чытанні кніжкі непасрэдна вось гэтай. І мне не хапала канкрэтыкі. Таму ў нейкім сэнсе я пачаў займацца гэтай кнігай уже досыць даўно, напэўна, гадоў 15. Я спрабую штосьці рабіць у гэтым накірунку. Пісаць тэксты, пісаць нататнік, записывать то, што я думаю. Магчыма, это потым складзецца ў нейкую кнігу, але пакуль што пра гэта рана гаварыць, бо рукапісу няма, ў адрозненне ад рукапіса вянка, які быў прадастаўлены аўтарам летам 1912 года. Сама кніжка, скажем так, ее можно назвать адзінай з выдадзеных паэтычных кніг Максима Богдановича. Часам гавораць, што это адзіная кніга Богдановича, но это не зусім так. Нават калі вы адкрыеце звычайную бібліяграфію, вы ўбачыце там кнігі Богдановича «Беларускае адраджэнне», «Раты Чэхі», «Чырвоная Русь» і гэтак далей, тое, што выдадзены былі ў серыі «Бібліятэка вайны» пад іменем Максима Богдановича. То бок, у яго былі публіцыстычныя кнігі, былі гістарычныя даследаванні, даследаванні нацыянальнага пытання, выдадзеныя асобнымі кніжачкамі. Але з паэтычных кніг гэта адзіная кніжка. В той жа час можна сказаць, што яна ахоплівае толькі пэўны перыяд ягонай паэтычнай творчасці. Скажем так, гэта ранні Богданович. То бок потым, пасля напісання вянка, ён стварыў яшчэ фактычна некалькі кніг, у іх ёсць назвы, у іх ёсць спісы тэкстаў, ёсць падрыхтаваныя аўтарам спісы тэкстаў, ёсць і самі тэксты. Проста гэтыя кнігі не дайшлі да друкарні і не дайшлі да канчатковага укладання самім аўтарам. Перш за ўсё, тут трэба назваць «На ціхім Дунаі» і таксама названыя у лісце да Ванды Лявіцкай Богдановичам кнігі «Пярсцёнак Маладзік», «Шыпшына». Але, скажем так, тыя вершы беларускага складу, якія павінны былі ўвайсці у гэтую новую кнігу, пад умоўнай назвай «На ціхім Дунаі», гэта зусім іншы Богданович, зусім іншы ад вянка, ён вельмі адрозніваецца.
песні, якія ён следам, можа быць, в нейкім сэнсе за Брусавым, пісаў, вывучаючы паэтыку розных краін, там каля 20 тэкстаў таксама. Зроблена было са скандынаўскай, японскай, іспанскай лірыкі, ну, самых розных народаў Балканаў. Вось, гэта таксама асобны корпус паэтычных тэкстаў, якія кнігі не ўбачылі. В той же час гэта фактычна в пэўным сэнсе асобны паэтычны зборнік Богдановича. Но мы гаворым пра вянок, таму што это адзінае, што выйшла. Просто я б хацеў, каб гэта было зразумела, што Богданович вянком як паэт не вычэрпваецца. То бок ён сам гаварыў пра гэтую кнігу як кнігу маладую, у якіх недахватаў розных гібель. Але ўсё-такі была ў ёй там шчырая праца, як ён пісаў пра гэта ў лісце, скажем так, сябе ацэньваючы збоку, такі як мікрарэцэнзію даў. То бок ён ёю быў незадаволены. Апошнія дні ён з ёй таксама праводзіў у 1917 годзе ў Крыме, Ялце, выкінуў, по-моему, зараз скажу, 15 вершаў з яе, рэдагаваў, перапісваў, то бок фактычна праца не сканчалася да апошніх секунд над гэтай кнігай у тым ліку. Што такое два варыянты кнігі, якія я заявіў у назвове да лекцыі? Фактычна, калі вы возьмеце ў рукі факсімільнае выданне вянка і возьмеце першы том збора твораў, вы бачыце, што гэта дзве розныя кніжкі. У зборы твораў вянок значна большы. У 1913-14 годзе, калі быў выдадзены сам вянок, ён быў, ну, істотна меншым. То бок нават у такім як бы трывіальным рэчышчы бачна, што ёсць два варыянты вянка. В той же час, калі паглыбляцца ў саму гісторыю тэкста, мы бачым яшчэ больш розных вельмі цікавых падрабязнасцей. То бок, калі браць храналогію, сшытак вершаў быў дасланы на выданне Богдановичам улетку 1912 года. Ён быў без назвы. Дакладней, ён назваўся «Кніга выбраных вершаў». То бок, саму назву Богданович гэтую сваёй кнізе не даваў. Што потым фактычна і стала асновай для друкаванага выдання. І выходзіць кніга з спазненнем. На тытуле напісана 913 год, але хутчэй за ўсё гэта, скажем так, як это бывае, запісалі 13-м, выйшла ў наступным, пасля Новага году. Ну, можна сказаць, што першыя 5 тыдняў 14 года, вось прыкладны час выхаду кніжкі, то бок это фактычна 14 года кніга. Атрымліваецца, пасля дасылання рукапісу прайшло, ну так, немало часу. Для Богдановича это увогуле велізарны кавалак часу, тому што ён, як мы ведаем, пражыў 25 гадоў, і для яго гэтыя 1,5 гады, якія прайшлі ад дасылання рукапісу да выхаду вянка, былі вельмі плённымі. Было напісана вельмі шмат тэкстаў, вершаў, артыкулаў, перакладаў, ну, рэальна дзесяткі, там, сотня тэкстаў, якія ўжо не ўваходзяць у вянок. Разам з тым ён робіць спробы пашырыць свой тэкст і далучыць да вянка некалькі цыклаў. Што мы бачым у ўжо рэканструяваным зборніку, у
у першым томе поўнага збору твораў, які узбуйнены двума цыкламі. Это «Каханне і смерць» і «З чужой глебы», пераклады в асноўным з Верлена. Пра гэтыя два раздзелы вянка Богданович увесь час піша ў нашу ніву цягам 12-13 гадоў. Ён хоча, каб гэтыя тэксты ўвайшлі, але яны у кніжку так і не ўваходзяць. Апошняя спроба яго далучыць да вянка хоць нейкі тэкст — гэта эпілог да паэмы «Вераніка», які напісаны ўжо ў 13-м годзе, у першым квартале, па-мойму, дзесьці ў лютым-сакавіку. Ну, але і нават ён не ўваходзіць, хоць там, канешне, зусім невялічкі тэкст, там літаральна старонка, нават яна не была ўлічаная рэдактарамі і выдаўцамі. Давайте пройдземся па тым, як ён у выніку выглядае і чаму, вось асноўнае пытанне, чаму Богданович так хацеў зрабіць яго ў другой рэдакцыі, чаму першая рэдакцыя, першы варыянт вянка яго не задавольваў. Але ў той жа час ён у пэўным сэнсе задавольваў выдаўцоў, то бок нашу ніву. Наогул можна сказаць, што вянок — гэта пэўны набор маніфестаў, пэўны набор жэстаў, такіх вельмі сур'ёзных пракламацый, можа быць, да будучых чытачоў беларускай паэзіі і ў тым ліку наяўных чытачоў нашаніўскага часу, у тым ліку і да саміх рэдактараў нашай нівы, да ідэолагаў. Гэта маніфест змены беларускай літаратуры як такой. То бок тэкст кнігі — это фактычна праява незадаволенасці Богдановичам наяўнай беларускай паэзіі, якую ён аналізаваў у сваіх тэкстах. Ён пісаў рэцэнзіі, пісаў гадавыя агляды, пісаў агляд за 3 гады усёй беларускай літаратуры. То бок ён быў вельмі сур'ёзным чытачом, чытаў усё, што выходзіць, даставаў, хоць это было і не проста, кніжкі у Ярослаўль, выпісваў газеты, часопісы, вёў перапіску з рэдакцыямі ці трымаў руку на пульсе. Пачынаецца вянок, увогуле складзены ён, калі мы бачым эту кнігу, складзены ён з цыклаў, ці як называе ён сам, нізка вершаў. Нізка вершаў у «Зачараваным царстве», нізка «Звукі бацькаўшчыны», нізка «Старая Беларусь», нізка «Места». Гэта першыя 4 раздзелы. Потым ідуць раздзелы «Думы» і «Вольныя думы», «Старая спадчына» і «Мадонны». Бок я бы іх падзяліў на, скажем так, 4, 2 і 2. З чаму? Першыя 4 раздзелы, ну, яны адбіты у патрабаваннях Богдановича ў раздзел «Малюнкі і спевы», такі макрараздзел кнігі. Пачынаецца ўсё з цыклу «Зачараваным царстве», які наогул быў першым для яго, як для аўтара, у тым ліку і нашай нівы, і такім досыць сур'ёзным крокам у плане палемікі з тагачаснымі ідэолагамі газеты, бо вершы, якія былі прысвечаны язычніцкім багам, былі расцэнены як дэкадэнцкія, упадніцкія, сімвалісцкія, што на той час у колах народніцкага руху і дэмакратычнага грамадства, у тым ліку сацыял-дэмакратычнага
партыйнага кіраўніцтва, якое было адначасова і рэдактарамі нашай нівы, тым жа Луцкевічамі, успрымалася не зусім сваім, скажем так. І публікацыі гэтыя вершы дачакаліся не адразу. Яны былі спрынятыя ў штыкі, адкінутыя, спісаныя ў архіў. Для самога Богдановича пісанне гэтых тэкстаў было ў цэлым досыць натуральным. Для кантэксту скажам, што у тыя ж самыя гады, а это 909 год, першыя тэксты цыкла, якія з'яўляюцца Богдановича. Цікавасць да архаікі, да паганства, да фальклорных зборнікаў, да самых старажытных формаў верша, да міфалогіі вельмі пашыраная ва ўсім еўрапейскім літаратурным працэсе, і не толькі літаратурным. Можна ўспомніць тут, напрыклад, працы жывапісцаў Мадэльяне, які натхняецца, ці Пікаса, які натхняецца афрыканскай скульптурай старажытнасці. У сучасным і больш блізкім для Богдановича рускім літаратурным працэсе гэта язычніцкія вершы Сергея Градзецкага, аналізы язычніцкай міфалогіі у Вячеслава Іванова, у Александра Блока. Все гэта зразумела чытаецца і тым ліку і ў часопісах, і ў кнігах самім Богдановичам. Таму для яго звярнуцца да архаікі зусім натуральна, тым больш пачынаючы сваю паэтычную творчасць. Пачынаем з самага ранняга, так, з найбольш старажытнага. Ну і пачынаць увогуле кнігу з архаікі, то бок з нейкага моманту, адкуль усё пачало быць, гэта таксама зусім натуральна. Калі нават аналізаваць першыя радкі гэтага цыклу, чуеш гул, та сумны маркотны лясун пачынае няголасна граць, то бок фактычна ўсё пачынаецца з пэўнага гуку. Так, прычым лясун на тонкаствольных соснах, як на струнах, пачынае іграць. З гэтага нараджаецца мастацкі свет гэтага зборніка. Уладзімір Конан у сваім манаграфічным даследаванні Богдановича параўнаў яго лясуна з Арфеем. Гэта як стваральнік свету з духу музыкі, з'яўляецца ў першых жа радках кнігі, і стварыць свет з першых радкоў гэта як бы нармальна для пачатку кнігі, такія прэцэдэнты сусветнай кніжнасці ўжо былі. Вось, то бок такая сабе кніга быцця, гэта і ёсць першы цыкл Богдановича. Але ў той жа час ён з'яўляецца, як і астатнія цыклы, многія іншыя вершы, тут прыватна можна па кожным тэксце вельмі шмат гаварыць, з'яўляецца ў пэўным сэнсе палемічным, тому што для сучаснага яму Богдановичу літаратурнага працэса, для мастакоў, філосафаў, усе гэтыя архаічныя тэксты былі падставай для рэфлексіі над містычнай сутнасцю мастацтва, над рэлігійнымі празарэннямі, якіх змешваліся і паганскія, і хрысціянскія матывы, там і каббала, і маніхейства, і бог знае што яшчэ. То бок, наколькі гэта было для Богдановича рэлевантна? Ну, скажем так, ён адказвае на гэтае пытанне сваімі тэкстамі, сваім самім цыклам. Для рэдактараў нашай нівы цыкл быў адназначна водгукам усяго гэтага містыцызма, які цэлай хваляй
ішоў у тыя гады праз культурніцкую і грамадскую перыёдыку. І яны фактычна павярхоўна знаёміўшыся, скажем, зачапіўшыся за слова там вадзянік альбо лясун, адразу запісалі Богдановича у гэтыя самыя містыкі, сімвалісты і гэтак далей, што тады было, канешне, лаянкавым словам для пэўнай часткі інтэлігенцыі. В той жа час, калі мы чытаем цыкл акуратна па вершы адзін за адным, старонку за старонкай, мы бачым, што гэта палеміка менавіта з гэтымі містыкамі, гэтымі рэлігійнымі філосафамі і з гэтымі услаўляльнікамі язычніцкіх традыцый. То бок, ці з'яўляецца сам Богданович там паганцам ад гэтага, містыкам і гэтак далей? Канешне, не. Ён проста аналізуе гэта як з'яву, як паэт. І мы, калі бачым, найбольш, в прынцыпе, коротка пра гэта напісаў Міхась Стральцоў у адным з раздзелаў сваёй кнігі «Загадка Богдановича». То бок, ён гаварыў пра важнасць менавіта цыкла як цэлага. То бок, з чаго пачынаем? З таго, што няма героя, што лясун і вадзянік не прамаўляюць. У першых тэкстах прырода знаходзіцца у такім зародкавым, неэмацыянальным стане. І гэта прасочваецца на ўзроўні эпітэтаў, на ўзроўні вобразу. То бок, фактычна, бязмоўная прырода без прысутнасці чалавека знаходзіцца адлюстравана як пэўнае такое дэпрэсіўнае з'явішча. І па меры з'яўлення новых тэкстаў цыкла мы прыходзім да з'яўлення чалавека, які пачынае асэнсоўваць навакольны свет. То бок, спачатку, значыць, архаічны першапачатак, безасабовае дзеянне прыроды, хаос, хтонь, цёмны свет, багоў, прывідаў, духаў. Потым прыход чалавека, які пачынае называць словамі гэты свет, упарадкоўваць яго і ператвараць хаос, неўпарадкаванасць і незразумеласць у гармонію, у структуру, у сістэму, у яснасць. То бок, калі мы бачым вось ужо ўвесь цыкл цалкам, то мы бачым вось гэтае развіццё сюжэта на ўзроўні менавіта нізкі вершаў, як ён названы ў зборніку. Зразумела, што пэўнае тут ёсць таксама пытанні, можна падвергнуць вось гэтае сцверджанне крытыцы, таму што цыкл досыць няроўны, ён пісаўся даволі доўга, ён быў першым для Богдановича, як такім складаным маніфестам, вось, у якім раздавалася на арэхі і тагачасным сімвалістам, але ў той жа час утрымлівалася пэўная дыверсія для даволі затхлай народніцкай лірыкі, якою была завалена перыёдыка беларуская. Можна сказаць проста газета «Наша Ніва», скажем. Бо гэта была палеміка з Купалам, у пэўным сэнсе, з Коласам і іншымі тагачаснымі паэтамі, якія пра вадзянікоў тады яшчэ не пісалі. Купала потым сам змяняецца зусім іншую фігуру, і для яго і містыка, і язычніцтва становіцца вельмі важнай крыніцай натхнення, але пра яго пакуль не будзем. Цыкл ствараецца доўга, і таму, калі чытаць яго запар, то бачна, што
ён досыць такі не вельмі збалансаваны. Но ў той жа час ён вельмі важны для Богдановича як такі першы маніфест. Другі цыкл — гэта «Згукі бацькаўшчыны». І чым ён па-свойму цікавы, што ў ім заключана, ў прынцыпе, тое, што потым будзе хваляваць Богдановича да самых апошніх дзён. То бок гэта фальклор, які напісаны аўтарам, то бок ім самім. Богданович сам вельмі шмат чытаў фальклорныя зборнікі, чэрпаў адтуль сюжэты, вобразы, карыстаўся ў тым ліку і бацькавай кнігай, карыстаўся Раманавым, Шэйнам. Все гэта таксама можна там адлюстраваць. Все гэта адлюстравана ў ягоных і крытычных, публіцыстычных тэкстах. Для вянка гэта найбольш важна, таму што адцяняе у тым ліку і рыфмуецца з першым цыклам. То бок у «Зачараваным царстве» і «Згукі бацькаўшчыны», як на мяне, з'яўляюцца пэўнай рыфмай. То бок архаіка, якой няма чалавека, змяняецца цыклам вершаў, якія напісаны ўжо чалавекам з выкарыстаннем рудыментаў архаікі. То бок фактычна тут як бы пераварочваецца ўсё на 180 градусаў. Там архаіка кіравала чалавекам, тут чалавек кіруе архаікай, для яго яна проста нагода для выказвання, скажем, набор пэўных сімвалаў, на аснове якіх можна напісаць песню ці іншы фальклорны жанр. Ну, скажем, в асноўным для гэтага цыкла гэта песня. Цікавы яшчэ факт, што для Богдановича 17-го года перад смерцю гэты цыкл быў вельмі недасканалым. То бок там усяго 6 вершаў, і са зборніка свайго аўтарскага экземпляра вянка Богданович перад смерцю выкрэслівае 4 з іх. То бок 4 шостых яго на той час уже не задавальнялі як аўтара. Ну, перадусім таму, што ён прайшоў вялікі шлях і як перастваральніка фальклору, і як аўтара песень па матывах і па лекалах, скажем так, хаця гэта грубае слово, па даследаваннях паэтыкі і іншых народаў. І ягоныя тэксты, якія прымыкаюць да артыкула «Забыты шлях», вершы беларускага складу, як і «Страцім лебедь», пазнейшыя тэксты. І яны, канешне, напісаны на больш высокім узроўні, і гэта вось першапачатковая спроба, якія ўвайшлі ў цыкл другі вянка «Згукі бацькаўшчыны», яны яго ўжо на той час не задавальнялі. Ну, разам з тым гэта, было, відаць, неабходна менавіта для рыфмавання двух цыклаў, як на мой погляд. Трэці раздзел зборніка — гэта «Старая Беларусь». Досыць вядомыя тэксты, якія сталі хрэстаматыйнымі шмат у чым, таму што ілюстроўваюць тыя ж самыя слуцкія ткачыхі ці летапісец, кніга, безнадзейнасць са Скарынам. Яны вельмі шмат потым з'яўляліся і ў календарах найшчайнівы, у наступных зборніках і анталогіях, і нашаніўскіх, і 20-х гадоў. Ну, скажем, не адмаўляючы іх легендарнасці і гэтак далей, таксама мне б хацелася звярнуць увагу на тое, што для самога зборніка яны маюць пэўнае значэнне як элемент сюжэту, элемент структуры і структурнага адзінства кнігі.
То бок, што мы бачым у кожным тэксце гэтага цыклу «Старая Беларусь»? Мы бачым стварэнне пэўных артэфактаў. У вершы «Летапісец» мы бачым, прычым часам у гэтых тэкстах проста дзеясловы ідуць нават цяперашнім часам. То бок мы бачым фактычна працэс стварэння. Вершы «Летапісец» мы бачым стварэнне летапісу. У вершы «Кніга» мы адпаведна бачым артэфакты кнігі, это артэфакт новага часу. У слуцкіх ткачыхах мы бачым слуцкі пояс, які фактычна ствараецца ніткамі вобразаў, даволі часта крытыкаваных пазнейшымі рэцэнзентамі, і нават самім Богдановичам не раз перапісаны. Ну, то бок, калі там адхіліцца крыху ад маршрута, там, скажем, дзе там у Слуцку мы знойдзем холоднае срэбра хваляў між гор ліючыся ракі. Горныя рэкі увогуле для нашых мясцін не вельмі характэрны. Але вось гэтыя колеры, срэбра, горы, збожжа, якое чамусьці толькі-толькі расцвіла вясна, але ўжо зіяе там збожжа, гэтае залатое. Таксама, як бы на ўзроўні логікі неадпаведныя рэчы, але калі мы ўявім, што гэта ніткі, якія складаюць слуцкі пояс, то ўсё становіцца на сваё месца. Проста слуцкай ткачыхай з'яўляецца сам Богданович, які і вышывае гэты тэкст, разам з ім ствараючы артэфакт з цвятком радзімы Васілька. Скарына, адпаведна, прадстаўляе і рэпрэзентуе друкарскі станок. І смерць акурат пісара земскага і Скарына, які доўга вопратцы на вежы сочыць зоры і бачыць, што яму якраз спрыяе час, і ён таксама уяўляе сабой такую дыяду, якая ў адным тэксце проста адлюстроўвае смерць мінулага і нараджэнне новага. То бок, мы бачым, што архаіка у нас змянілася, безасабовая архаіка, в якім няма чалавека. У нас з'явілася чалавекам, які кіруе архаікай. У трэцім цыкле гэты чалавек ужо стварае мадэрныя рэчы, артэфакты, якія змяняюць свет. То бок ён стварае друкарскі станок, стварае кнігу, стварае стварае гістарычны летапіс, стварае мастацкі артэфакт слуцкі пояс. І гэтым рухае чалавецтва наперад. У той жа час цыкл заканчваецца тэкстамі пра млынара, чараўніка і тэксту «Паляду ў глухім бары», якія ўжо не вельмі часта ўваходзяць у розныя кшталты анталогіі, хрэстаматыі. Але для самога цыклу вершаў яны маюць, па-мойму, досыць важнае значэнне. Яны паказваюць, што нягледзячы на Скарыну, нягледзячы на стварэнне кнігі альбо гэтага летапісца, якія самаахвярна дзесьці працуюць, альбо гэтых ткачых, якія вышываюць пояс. Поруч з імі існуе ўсе элементы архаікі. Яны нікуды не зніклі, яны ўсё гэтак жа ўплываюць і суіснуюць проста з гэтымі мадэрнымі з'явамі.
рыфмай да цикла «Старая Беларусь», и до Скарыны, і да кнігі, да Слуцкага поясу з'яўляецца цыкл «Места», як на мой погляд. Вось яна, наша архаіка, якая перайшла ў другім цыкле ў чалавека, які кіруе архаікай. У трэцім цыкле яна перайшла у чалавеке, які рухае наперад культуру і ўвогуле развіццё праз стварэнне найноўшых вынаходніцтваў і інавацый. Завяршаецца это ўсё цыклам места, то бок горадам, як квінтэсенцыя. І, скажем так, заканчэннем мастацкага часу кнігі, які даведзены фактычна да секунды, у якой знаходзіцца сам Богданович. То бок цыкл «Горад» адлюстроўвае з'явы, якія бачыць ужо сам аўтар у сваім 1912 годзе, якім публікаваны гэты цыкл і напісаны, хутчэй за ўсё. То бок мы прайшлі праз гэтыя 4 цыклы ад пачатку свету, які у нас маніфеставаў лясун, які граў на струнах сосен, і з якога нарадзіўся гэты мастацкі свет і ўвогуле ўвесь свет, да 912 года, да Вільні, да ліхтарняў, да паравозаў, крыкаў фурманак, бляску рэклам, і гэтак далей, і гэтак далей. Фактычна ў 4 цыклах ілюстравана кароткая гісторыя Беларусі і свету як такога. І гэтым сканчаецца палова кнігі «Вянок» Максіма Богдановича. Пры тым, што сам вось гэты раздзел заканчваецца гэтаксама, як і папярэдні раздзел «Старая Беларусь», досыць мінорна. Бок апошні радок — гэта мігдаловы горкі пах. Хто памятае верш «Дзве смерці», бок гэта верш пра самагубства, у якім расказана пра 2 самагубствы. Першае здарылася ў архаічныя часы, у старажытнасці. А другое самагубства здарылася ўжо ў 20 стагоддзі, было адлюстравана у газеце. То бок нешчаснае каханне, горад, мігдаловы горкі пах, то бок цёмны бок свету, нягледзячы на всю сучаснасць, на все паравозы, ліхтарні і гэтак далей, нікуды не знік. І ён заўсёды прысутнічае і ў часы Скарыны, і ў часы старажытнасці, і ў часы стваральнікаў першых міфаў і песень. І, власна кажучы, ў часы самого Богдановича. Другая частка кнігі — гэта ўжо не звязаная з пэўным мастацкай лініяй часу, якая адлюстраваная ў першых 4 цыклах. То бок думы і вольныя думы, як на мой погляд, скажем, досыць лагічна аб'яднаць як штосьці цэльнае таксама, зрыфмаваць і гэтыя 2 цыклы. Для самога Богдановича вершы з цыкла «Думы», то бок грамадзянская лірыка, народніцкая, якая, скажем, указвае на пэўныя сацыяльныя праблемы, напісаныя з такім высокім пафасам, вострая, дзе аддадзеная даніна і нашай ніўскай паэтыцы, вершам пра беларускага мужика і гэтак далей.
Для самога яна аўтара не вельмі, скажем так, прыемная. Але ў той жа час, калі ўспомніць вось тое, пра што я казаў на самым пачатку, вось гэтае замыканне першых тэкстаў у архіўнай тэшцы нашай Нівы, калі Вадзянік і Лясун не прайшлі, то Богданович піша верш «Краю мой родны, як выкляты Богом», які тут же друкуецца. Вось это досыць паказальная з'ява, бо, ну, скажем так, ён разумеў, што можа прайсці цэнзуру, а што не. І для нашаніўцаў зразумела, што трэба было даць штосьці нашаніўскае. Вось ён і напісаў цыкл «Думы». В той жа час ён ураўнаважвае гэты цыклам «Вольныя думы», якой кожны тэкст гэта фактычна іронія. Заснавана на іроніі, на разбіцці штампаў, на высмейванні стэрэатыпаў мыслення, на такой дэканструкцыі застылых уяўленняў. І рыфмуючы яго з цыклам «Думы», можна убачыць, што пафас і антыпафас для Богдановича як лірыка былі раўназначнымі і раўнацэннымі. Яму было цікава і тое, і іншае. І ён не збіраўся спыняцца на чымсьці адным. Ну, в прынцыпе, ён это даказваў кожным сваім тэкстам і не толькі паэтычна. Увесь час спрабаваў штосьці новае. Апошнія два цыклы у кнізе гэта «Старая спадчына» і «Мадонны». Бо тыя 8 цыклаў, якімі заканчваецца менавіта вось гэты вянок, які выйшаў у друкарні Марціна Кухты. Яны зразумелым чынам, калі хто пагартае гэтую кнігу, таксама злучаюцца ў пэўную рыфму і «Старая спадчына» і «Мадонна». «Старая спадчына» паказвае узоры рэнесанснай лірыкі, ну не толькі рэнесанснай, увогуле літаратуры новага часу, якія апрацоўваюцца Богдановичам як аўтарам на беларускай глебе. Зусім зразумела, што рэнесансныя санеты Данте ці Петраркі рыфмуюцца з, ну, нават проста лагічна з мадоннамі, якія таксама маюць рэнесансныя адсылкі. І нават у прамым сэнсе Богданович піша пра Рафаэля у гэтых тэкстах. То бок мы пачынаем кнігу з стварэння свету, заканчваем рэнесансам. Вось так выглядае вянок, які выйшаў у друкарні Марціна Кухты. Для рэдакцыі нашай Нівы, я думаю, все выглядала някепска. То бок все рухаецца да таго, каб закончыцца адраджэннем. Ну, калі коротка сказаць, сюжэт кнігі. Разам з тым, для Богдановича у перыяд напісання двух цыклаў, якія не ўвайшлі ў кнігу, было важна ўжо, зноў жа, як і ў выпадку з цыклам «Думы», крыху знізіць пафас гэтага пасылу. Таму ствараюцца цыклы «Каханне і смерць» і «З чужой глебы», перш за ўсё пераклады з Верлена, якія прысвечаны
больш празаічным рэчам і не менш важным, але напісаным іншай мовай. Той умовай, якую яшчэ не магла ўспрыняць рэдакцыя нашай Нівы як мову беларускай паэзіі. То бок эратычныя вершы Верлена ці расповеды там пра п'яныя шынкі і, скажем так, рамантызацыя гэтых рэчаў. Рамантызацыя вульгарных рэчаў не зусім была дарэчнай, на іх погляд. Як і цыкл «Каханне і смерць», дзе адлюстравана, і сама, ну, скажем так, зараджэнне жыцця ад полавага акту да цяжарнасці, да цячэння цяжарнасці і да смерці маці падчас цяжарнасці, і ўсё гэта прамым тэкстам прапісана з усімі падрабязнасцямі, таксама ўспрымалася відавочна рэдактарамі і зборніка, і газеты як штосьці, што выпадае з літаратуры. Богданович піша ў некалькіх лістах: «Чаму вы не адказваеце мне нічога пра гэтыя тэксты, пра каханне і смерць? Чаму вы не напішаце хоць пару радкоў пра іх? Ці паставіце вы іх у кнігу?» Яны былі напісаны ў 12-м годзе, у восень, жнівені, кастрычніку, по-мойму, былі дасланыя ў рэдакцыю для кнігі, але так туды і не ўвайшлі. У заходнебеларускай прэсе Антон Луцкевіч потым напіша, што не маглі яны быць надрукаваны тады, проста мы не маглі іх надрукаваць з увагі на іх змест, на іх эратычны змест. Ён піша пра гэта прамым тэкстам. То бок літаратура тады яшчэ да гэтага не дарасла. Той жа час для самога аўтара гэта было вельмі важна, каб адцяніць пафас рэнесансны да пэўнага празаізаванага паэтычнага мыслення ўжо 20-го стагоддзя, дзе ёсць месца і не толькі высокім эмоцыям, але і нізкім, з якіх складаецца эстэтыка. Бо яна складаецца не толькі з высокага. У яе ўваходзіць і то, і другое, і, скажем, і Моцарт, і Эмінем, і все, што можна. Все складаецца в одну палітру культуры, вельмі размаітай, разнастайнай, і якая пастаянна змяняецца і патрабуе новага, і перанараджаецца праз смерць папярэдняга, што, ў прынцыпе, ёсць нейкай пэўнай кароткай ідэяй цыкла «Каханне і смерць», што все новае нараджаецца праз смерць маці таго, хто нарадзіла те новае. Все это павінна адмерці тое, што было. Не павінна стаяць на месцы. Для стэрэатыпнага мыслення тагачаснай рэдакцыі, напэўна, гэта было зашмат все-таки. І таму вянок выйшаў абрэзаны, цэнзураваны, няпоўны. Разам з тым мы маем два варыянты гэтай кнігі, два вянкі, 1.0 і 2.0. Маем, скажем так, эстэтычную цікавостку, якая, в прынцыпе, радуе вока і чытача. Вось, в прынцыпе, калі коратка, гэта
все, что я хотел сказать. Але, канешне, тут вельмі шмат яшчэ можна гаварыць пра розныя самыя тэксты. На ўзроўні цыклаў, калі коротка, сэнс і структура вянка выглядае гэтак. На ўзроўні пэўных тэкстаў там вельмі шмат розных адсылак таксама. У той жа час, у той жа, скажем, знакаміты санет там паміж пяскоў егіпецкай зямлі выдатна рыфмуецца з курганам Янкі Купалы паміж пустак балот беларускай зямлі. Калі ўспомніць першы варыянт богдановічскага верша гучаў: там, дзе ляжаць егіпецкія полі, льюцца ціха хвалі бела Ніла. Стаіць разрытая даўнейшая магіла, гаворыць зернем жменю, ёй знайшлі. Тут мы бачым, што сапраўды першасны тэкст верша пасля прыняцця ідэі дыялога з паэмай Купалы, ён быў вельмі моцна перапісаны. І беларуская земля змянілася на егіпецкую, а курганы, якія маўклівыя, і шмат чаго нам чагосьці неяснага гавораць, в прынцыпе, гавораць досыць зразумелыя рэчы, як на погляд Богдановича, што ўсё адродзіцца і ўперад рынецца, маўляў, крыніцца. То бок містычная яснасць містычная неяснасць адпрэчваецца постсімвалісцкай акурат патрабавальнасцю Богдановича да наўпроставага выказвання. І ў тым ліку не ўпадніцкага, а хутчэй накіраванага ў будучыню, накіраванага да пэўнай светлай мэты. І ў гэтым палеміка з Купалам і з курганам у гэтым тэксце. Вось, калі коротка па структуры гэта ўсё. Калі ёсць нейкія пытанні, рэплікі, то я буду рада іх пачуць. Дзякуй вам. Дякую. Вам щиро дякую, було вельмі цікаво. Дзякуй вам, што паслухалі. То калі няма пытанняў, то будзем развітвацца, а лекцыю, я так спадзяюся, змесцяць яшчэ. Яна будзе даступная на YouTube-канале Беларускага калегіума. Дзякуй, да пабачэння, да сустрэчы.